Павел, до вас питання. Лукашенко каже, ви просили, я дав. Ну я не можу паўстрымаць смех. Вы просили, я даў, так? Ці гэта ввогуле нармальна для чалавека ў 21 стагоддзі, для лідара, ну хай сабе узурпатара, але все роўна лідара еўрапейскай дзяржавы, так, цывілізаванай, Беларусі, прысвойваць сабе нейкія прыродныя з'явы і прадстаўляць, што гэта ягоны падарунак. Гэта выглядае, гучыць як нейкае паганства. Ваше меркаванне на гэту тэму. Ну яшчэ паўбяды, калі б гэта было паганства. Гэта вельмі можа быць, што і цяжкая хвароба. Тут уже, канешне, псіхіятр можа даць рады. Таму што ніхто, акрамя Бога, канешне, даць дождж не можа. Ну і калі Лукашенко перакананы, ну, разумееце, это як з маленькім дзіцёнкам, который, калі сонца ўзышло, ён кажа, это я. Ну, а калі машинка зламалася, ну, значыць, это яно само. Таму, ну, можа быць, з дзяцінняў, можа быць, это ўжо такі старэчы маразм, можа быць, гэта сур'ёзная хвароба. В любым разе, хутчэй за ўсё, это яшчэ і таксама савецкі такі матэрыялізм, памножаны на патрэбу падабацца людзям. Вот сказаць трэба штосьці гродзенцам, там мусіць у Бога вераць, ну вот скажу-ка я так. Ну, это приблизно с той же серии, что и сказать у Германии, что не все то плохое было связано с Адольфом Гитлером. Ну, неяк на тему павінна спадабацца людям, і ён уже перастае разумець, што людзей гэта шакіруе. Вот мы побачили людзей, якія стаяць і глядзяць на яго под гэтым дажджом, ну і там такія хмурыя, неўразумелыя просто абліччы, людзі не разумеюць, хто гэта і што гэта. Вот як ён тут у Беларусі. Неадпаведнасць просто кідаецца ў вочы. Але тут вось яшчэ якая рэч. Лукашенко у той же самой прамове пасля заяўляе наступнае. Вот я зацитую. «Дождь нас вот подмочил, проверил, и смотрите, какое прекрасное небо. Значит, мы не совсем грешны. Владыки вот стоят, я их вижу. Мы не нагрешили столько, чтобы Бог нас не любил». І тут у мяне ўзнікае пытанне, то што вот адно як з другім спалучаецца, і ці няма тут такога феадальнага разумення Лукашэнкам, што ён нібыта намеснік Бога, як той цар. На жаль, мы перыядычна бачым такія рэчы, мы перыядычна бачым, як ён памыкаецца прысвоіць Божую уладу і размаўляць ад імя наогул усёй улады. Але, канешне, ну, здалёк гэта глядзіцца для вернікаў кашчунствам, для неверуючых, ну, зусім неўразумела. Але Лукашенко, я паўтараю, он просто траціць сувязь з рэальнасцю. Тут цяжка каментаваць, таму што чым далей, тым болей у Лукашэнкі нерацыянальнага і нават проста, ну, шкоднага для яго. Ён не разумее, што ён сам выглядае, нават не сказаць архаічна, а проста часам жахліва, кашмарна.